При усіх сприяльних умовах урожайность у нас 42 центнера з гектара. Ва Украине, где по полях реально пролетает не Лукашенко на вертолете, где идет война, так вот там 47. У Польши, где сезон вышел открыто дрэнна, вымерзание, весновые заморозки, засуха, град, сбор минус 5%, але 49. І ніхто там нікого не мобілізував, не камандував асабіста, не лятаў над полями і нават нікого не судзіў за збожжа. Неяк абышлося без прокуратуры. Просто убрали і атрымалі больш. Цяпер пра агульны вал, бо яго будуць круціць у навінах увесь тыдзень. Больш за 8 мільёнаў тоннаў. Лічба вялікая, прыгожая. А побач Літва. Плошча ў 3 разы меншая, а збяруць з рапсам больш за 7 мільёнаў тоннаў. На кожнага літоўца прыпадае амаль утрая больш збожжа, чым на кожнага з нас. І ніводнага калгасу, ніводнага агракамбінату, ніводнай бітвы. Сямейныя фермы, чалавек працуе на сваёй зямлі і на сябе.